сувязь мы не могли подать сигнал передать у эфир. Потом мы звярнуліся до наших коллегаў з Радыё Свабода, каб узяць іхны сігнал, аднак жа таксама журналістка Радыё Свабода Александра Дынько разом з аператарам таксама былі затрыманыя. Такім чынам сёння у гэтай імправізаванай студыі мы разам са Зміцерам Ягоравым будзем у нейкім сэнсе выконваць ролю блогераў. Мы постараемся рассказать усё, что нам вядома на гэтую хвіліну пры дапамозе наших коллегаў, якія весь час будуць прыносіць нам свежыя матэрыялы, усё, што адбывалася сёння у Менску, у іншых беларускіх гарадах, а таксама падсумуем гэтыя падзеі і злучымся з нашымі калегамі з Менску. Ну, як ты слушно сказал, интернет перакрывалі, але народную солідарнасць, народную актыўнасць так просто не перакрыеш. По той інфармацыі, якую мы маем і цяпер ад нашых карэспандэнтаў, таксама з сацыяльных сетак, практычна ўся Беларусь выйшла сёння на ланцугі салідарнасці, а таксама да пікетаў, дзе сёння апошні дзень можна было аддаць свой подпіс за таго ці іншага кандыдата. І вось толькі неполны спіс тых гарадоў, дзе людзі выйшлі для таго, каб падтрымаць, каб паказаць сваю неабыякавасць і салідарнасць. Гэта Менск, Берсце, Гомель, Витебск, Могилёв, Городня, Ворша, Лида, Солигорск, Молодечна, Пинск, Столбцы, Бобруйск, Решица, Светлогорск, Пржаны, Мазыр, Жлобін і шмат-шмат іншых. Цяпер на наўпроставай сувязі з намі знаходзіцца наша каманда ў Менску, гэта Зміцер Міцкевіч, наш журналіст, і мы гатовы цяпер перадаць яму слова, каб вы на ўласныя вушы і вочы даведаліся, што адбывалася сёння ў сталіцы. Спадзяёмся, сувязь будзе. Коллеги передают, что зараз пока что нема часова сувязі з нашими коллегами. Я сподіваюся, что реализация нам одразу передаст информацию про то, что Зміцер Міцкевич будет готовый выйти в эфир, и мы тогда переключимся на Менск, але пока что протягнем. Ну, нагадаем, что учора толькі ў сталіцы, а сёння ланцуг солідарнасці по всей Беларусі. Зміцер пералічыў гарады, у якіх адбыліся акцыі салідарнасці са зневоленымі прэтэндэнтамі на кандыдатаў у прэзідэнты, а таксама з патрабаваннем сумленных выбараў. Таксама варта памятаць, што на сённяшні дзень пад вартай знаходзяцца двое з патэнцыйных кандыдатаў у прэзідэнты. Гэта Спар Губарэвіч, который быў затрыманы бадай што учора, і спадар Віктар Бабарыка, які лічыцца бадай што галоўным, найбольш сур'ёзным супернікам Александра Лукашэнкі. Ён таксама учора разам са сваім сынам яны былі выкліканыя ў камітэт фінансавых расследаванняў, дэпартамент фінансавых расследаванняў, і там былі, на жаль, затрыманыя. Сёння да спадара Бабарыкі таксама дапусцілі ўрэшце адваката. Ну і таксама не трэба забывацца на тое, што спадар Ціхановскі таксама за кратамі, хоць ён і не зарэгістраваны як прэтэндэнт у кандыдаты, так, вядома, што ягоная жонка спрабуе атрымаць такую рэгістрацыю, як ужо кандыдатка на прэзідэнта. Спадар Ціхановскі таксама знаходзіцца за кратамі. І калі мы размаўлялі вось пра тое, што ўся Беларусь фактычна выйшла сёння на вуліцы, я б хотел еще додать такую информацию, что не только Беларусь, але таксама и замежжа. Это белорусы, и не только белорусы, вышли до амбассадов просто на улице у Вильни, у Киеве и в Москве. На гэты момант, вось падказвае наша калега Ольга Старасціна, што на гэты момант у Менску дагэтуль на вуліцах ёсць людзі, которые не сыходзяць, нягледзячы на тое, што сёння міліцыя ўвесь час ці АМАП спрабавалі адціснуць, выціснуць пратэстоўцаў з адной вуліцы ці раёну на другую вуліцу, але людзі ўсё-такі перастройваліся і надалей выказвалі сваю салідарнасць са зневоленымі кандыдатамі, і не толькі кандыдатамі ў кандыдаты на прэзідэнта, а таксама мы ж ведаем, што
з таго ж Белгазпромбанку, которым кіраваў Віктор Бабарыка, арыштаваныя прынамсі 15 чалавек. Іншыя таксама актывісты, блогеры, практычна ўсе знаныя блогеры, которые знаходзяцца ў Беларусі, беларускія таксама на гэты момант знаходзяцца у турме. Важны прадстаўнік апазіцыі, адзін з лідараў беларускай хрысціянскай дэмакратыі Павел Северынец таксама знаходзіцца ўжо даволі доўга у турме. Яму далі агулам, я ўжо не памятаю, 70 бадай што сотняў арышту. Павел у вельмі цяжкім стане там знаходзіўся, таму што, як перадаюць ягоныя сваякі, гэтыя умовы практычна, можна сказаць, з'яўляюцца катаваннем, таму што Павла пакінулі на шмат дзён без асабістых рэчаў. Не было магчымасці пачысціць зубы ці проста пераапрануцца. Нельга ў камеры ляжаць ад 6 раніцы до 10 вечара. У іншых камерах, дзе заходзяцца іншыя палітвязні, паліваюць падлогу хлорам, так, щоб цяжка было дыхаць. Ну і калі ўжо я сказаў тут два словы пра палітвязняў, то трэба сказаць, што праваабаронцы прызналі Віктора Бабарыку, который знаходзіцца ў зняволенні, таксама палітычным зняволеным. Так, і калегі мне тут падказваюць, што неўзабаве мы зможам злучыцца з Менскам, а пакуль што у двух словах я распавяду, што адбывалася ў іншых гарадах, потым яшчэ вернемся натуральна да Менска. Я б хацеў адзначыць вось менавіта тую свежую інфармацыю, якую атрымаў толькі што ад нашай калегі Ольгі Старасцінай. У Магілёве на пікет салідарнасці людзі прыйшлі да гарвыканкаму, але туды ж з'явіліся міліцыянты, яны пагражалі прымяняць сілу, змушалі людзей разысціся, але наколькі нам цяпер вядома, што яны яшчэ не разыходзіліся. Так? І у Гомлі вельмі важная інфармацыя. Амапаўцы некуды павалаклі беспрытомнага чалавека. Вось да такіх выпадкаў адбываецца. Трэба яшчэ, шановныя гледачы, я хацеў бы прынесці прабачэнне. Мы, на жаль, тэхнічныя магчымасці нам зараз не дазваляюць ілюстраваць нашыя словы здымкамі. Хаця здымкі ў нас ёсць, но вось гэта імправізаваная студыя, яна не дазваляе, не дае нам магчымасці, як гэта звычайна ў нашых нармальных жывых эфірах робіцца, якія вы глядзіце ў студыі Белсат, не дазваляе перакрываць словы вядоўцы здымкамі. Тым не менш, я яшчэ дадам, што на дадзены момант афіцыйны статус зняволенага Віктора Бабарыкі, гэта падазраваны, абвінавачанні яму не праявілі. Адвакату ён сёння сказаў, што затрыманне незаконнае. Віктор Бабарыка надалей знаходзіцца ў СІЗА КДБ, але штаб, які працягвае працаваць, апублікаваў запісаны зварот прэзідэнта, кандидата на президентство. Мы до справы спадара Бабарыкі і сённяшняга ягонага звароту, который мы показывали ў наўпростым эфіры, яшчэ вернемся. Але трэба яшчэ, быць можа, мы тут хутка з Дзімам пералічым вядомыя затрыманні на сённяшні дзень. Ну, перадусім затрыманая наша калега, фотограф Белсату Ірына Арахоўская. У наўпростым эфіры затрымалі таксама аператара Радыё Свабода і журналістку гэтай станцыі, которая вела наўпростывы эфір, Александру Дынько. Мы бачылі, мы таксама папрасілі ў нашых калег дазвол на выкарыстоўванне іхнага сігналу, і мы бачылі практычна, нашыя гледачы, вы маглі бачыць у прамым эфіры, як адбывалася гэтае затрыманне. У Магілёве затрымалі журналіста Тутбая Анжэліку Васілеўскую, а таксама незалежнага журналіста спадара Сабалеўскага. Затрымалі таксама аператара сусветна вядомага інфармацыйнага агенцтва Reuters, нашага калегу Владимира Костіна. Раней гэтага не здаралася, бо Reuters сусветна вядомае інфармацыйнае агенцтва. Затрыманні таксама пачаліся ў Гомелі, я сказаў, Зміцер там, АМАП выганяў людзей з вуліцаў. Ну і вядома таксама яшчэ пра некалькіх затрыманых у Менску, і сярод затрыманых сабра ініцыятыўнай групы Вольгі Кавалькова, Юрый Палейка. Сама Вольга Кавалькова, дарэчы, сёння прысутнічала ў Менску, вельмі эмацыйна заклікала таксама праваахоўныя органы не парушаць заканадаўства,
Алексей, да затрымання мы яшчэ вернемся. Мне коллеги подказывают, что Зміцер Міцкевич просто з вуліцаў Менска готовы Супер. зараз подлучиться до живого эфира. И, калі ласка, Зміцер, тебе слова. Спрабуем прайсціся туды бліжэй, паказаць, што адбываецца, паглядзім, праверым, ці ўжо адкрылі станцыі метро. Таксама абнавім вам інфармацыю наконт затрыманых, наконт таго, дзе знаходзяцца гэтыя людзі і што з імі адбываецца, наколькі ў нас гэта атрымаецца, наколькі гэта магчыма. Мы пастараемся за ўсім гэтым сачыць, таму не пераключайцеся, глядзіце Белсат далей. І гэта быў Зміцер Міцкевич просто з Менску, а мы працягнем таксама размаўляць і паведамляць інфармацыю пра то, якія затрыманні, што адбывалася ў рэгіёнах. Вось паводле апошняй інфармацыі ў Бабруйску затрымалі мясцовую журналістку Алесю Лацінскую і яе мужа, праваабаронцу Сергея Лацінскага. Я вельмі спадзяюся, што аднак і журналісты і праваабаронцы вельмі хутка адпусцяць з пастарунка, як і ўсіх іншых затрыманых. А ў Бабруйску ўвогуле АМАП, як падаюць журналісты, пакавала людзей у мікрааўтобус на расійскіх нумарах. Мы пакуль што не маем дакладнага пацвярджэння гэтай інфармацыі, але будзем спраўджваць. У Віцебску тым часам АМАП затрымаў двух удзельніц пікета, адна з іх вяла стрым. Як мы бачым, што сілавікі ўсяляк стараюцца спыніць вось гэту перадачу інфармацыі. Калі адбываюцца нейкія пратэсты, акцыі салідарнасці, то першая задача ў іх у тым, каб не дапусціць распаўсюду інфармацыі. А тым часам у Гомлі затрымалі Тацяну Канеўскую, якая з'яўляецца сябрам ініцыятыўнай групы Святланы Ціхановскай. Увогуле, мяне крыху здзіўляе тое, што праваахоўныя органы столькі сілы накіроўваюць на тое, што не даць магчымасці незалежным медыям асвятляць тыя падзеі, которые адбываюцца па ўсёй краіне. Трэба прызнаць, што зараз сітуацыя не такая, як была 10 гадоў, а нават 5 гадоў таму. Па-мойму, улады беларускія крыху па старынцы думаюць, што калі не пакажа тэлевізор на простым эфіры, значыць гэтага ніхто не пабачыць. Но, шаноўныя суайчыннікі. Справа ў тым, што суайчыннікі ў мундзірах. Справа ў тым, што кожны амаль што цяпер у Беларусі мае смартфон, можа зняць гэта. Гэта імгненна разлетаецца па сацыяльных сетках. Відэа таксама дасылаюць гледачы нам, не толькі нам, а іншым сродкам масавай інфармацыі незалежнай. Гэтага, слухайце, не спыніць. Тое, што вы замест таго, каб займацца пошукам крымінальнікаў, ганяеце журналістаў незалежных сродкаў масавай інфармацыі, не дапаможа скрыць ніякай інфармацыі. Тым больш, што мы бачым, і гэта вельмі незвычайная сітуацыя, што калі раней казалі пра плошчу, пра нейкія там магчымыя дэманстрацыі ў Менску, то зараз мы бачым, што спіс гарадоў, у якіх людзі выстройваюцца ў ланцугі пратэсту, салідарнасці, выміраецца дзесяткамі. Гэта і невялікія гарады. Вось таксама я сёння атрымаў відэа з набярэжнай з майго роднага Пінска. Таксама шмат людзей. Людзі стаяць, не баяцца паказаць свой твар, не баяцца стаяць насупраць гарвыканкама. Не прыпомню, калі такая сітуацыя была апошні раз, гадоў, пэўна, 20, а можа і больш таму. Ну і яшчэ ў працяг таго, што ты казаў пра тое, што фактычна кожны мае смартфон, так, кожны можа здымаць відэа альбо рабіць стрымы. Я б хацеў звярнуцца да нашых гледачоў. Калі вы пабачыце штосьці важнае, штосьці цікавае, тое, што, на вашу думку, трэба паказаць у эфіры, то, калі ласка, дасылайце гэта нам на Белсат. Вы знойдзеце контакты ў наших сацыяльных сетках. Можете просто праз сацыяльныя сеткі контактавацца з нашымі журналістамі, з нашымі калегамі з рэдакцыі СММ.
І, напевно, ваші повідомлення, ваша інформація, відео, фото, напевно, дойде до редакції, і ми постараємося це показати у ефірі або опублікувати на сайті. Я ще нагадаю, що ви зараз глядите незвичайний науковий ефір. Ми відмінили програми, які повинні були бути після нашої головної інформаційної програми «Об'єктив» у секції вещання. У зв'язку з тим, що улады, адказныя за гэта структуры, зрабілі ўсё, каб не даць магчымасці нам, але не толькі нам, іншым сродкам масавай інфармацыі незалежнай, показаць у жывым эфіры, показаць стрым з падзеяў, которые адбываліся прыкладна ад 18 гадзіны ў Менску, але раней таксама ў іншых гарадах, у Гомелі, допустим. Там таксама супрацоўнікі міліцыі заблакавалі дом коллегаў, которые меліся выехаць на стрым у Гомель, заблакавалі, каб не выпусціць просто і зрабіць немагчымым гэты эфір. Так што трэба таксама добра памятаць, на што ідуць сродкі нашыя, усіх нас, падаткаплатнікаў, менавіта на тое, што службовыя асобы ў мундзірах займаюцца такімі рэчамі. І таму мы вырашылі пасля нашай галоўнай інфармацыйнай праграмы «Аб'ектыў» падсумаваць тое, што адбывалася ў Беларусі. Зараз, нагадаю, у Менску дагэтуль пратэстуюць людзі, хіба што не толькі ў Менску. Зараз мы попросім нашу... Цяпер Зміцер Міцкевіч зноў гатовы выйсці з намі на сувязь. Ён знаходзіцца ў Менску, і мне калегі перадаюць, што проста цяпер мы можам аддаць яму слова. Я думаю, что глядачи с задоволеннем тебя побачат у камеры. И не шикарно братец. Добрый вечер, паважанае спадарства. Зараз мы знаходзімся на прыблізна побач са станцыяй метро Акадэмія навук, адкуль фактычна да самога цырка расцягнуўся жывы ланцуг, які ператварыўся ў такое жывое гулянне людзей, якія прыйшлі на акцыю салідарнасці з затрыманымі кандыдаты, прэтэндэнтамі ў прэзідэнта. На самой справе я вам скажу так, першую чаргу варта, канешне, нам папрасіць у вас прабачэння, таму што мы не змаглі, на жаль, паказаць гэтае все, што адбывалася нажыва, не змаглі паказаць все, што адбывалася, таму што все-таки вы ўжо, напэўна, чыталі, вы ўжо, напэўна, бачылі аб тым, што адключалі інтэрнэт. Мы прыклалі все намаганні, аднак вось гэтае месца, дзе мы знаходзімся, гэта кропка, дзе найлепш ёсць хоць нейкая сувязь для таго, каб выйсці ў эфір і расказаць вам аб тым, што адбываецца. Гэта вось найбліжэйшая кропка ад месца знаходжання, месца пачатку акцыі на плошчы Куба Коласа. Надвор'е, летняе надвор'е ў Менску, бачыце, цудоўнае. Вот нават я в футболцы, такой паходнай вопратцы. Ну і умовы у нас сапраўды былі паходныя, таму што все-таки вось з-за гэтых адключэнняў інтэрнэта, з-за гэтага форс-мажору не атрымліваецца, не выйшла ў нас наладзіць такую жывую трансляцыю. Мы, канешне, надалей прыкладзем все магчымыя намаганні для таго, каб такога больш не паўтарылася. Аднак цяпер вось мы тут, і я вам распавяду тое, што мне давялося ўбачыць, знаходзячыся в самым цэнтры падзей, таму што все-таки хоць включэнне мы не змаглі зрабіць, але мы на свае вочы ўбачылі тое, што адбывалася, і насамрэч гэта робіць вельмі вялікае ўражанне. Шмат людзей, якія прыйшлі ў вельмі пазітыўным настроі дзеля таго, каб падтрымаць затрыманых і, в прынцыпе, выказаць сваю грамадзянскую пазіцыю. Насамрэч гэта вельмі цікава. Людзі з сем'ямі, з дзецьмі, з маленькімі, і все вельмі пазітыўна настроеныя. Насамрэч, вот людзі, якія прыязджалі на аўтамабілях, сігналілі, все было як вчора. І гэты пазітыўны настрой, вось яго пік, гэта калі падагналі амапаўскія аўтазакі, людзі пачалі ім таксама апладыраваць.
То бок вось гэты пазітыў, гэты станоўчы настрой людзей, ён рэальна даказвае то, што акцыя сапраўды мірная. Ён рэальна дае вось такую зразумець тое, што гэта нешта вот новае з'яўляецца. Гэта рэальна вельмі цікавая рэч, і на гэта сапраўды прыемна назіраць. Што яшчэ варта адзначыць? Што з другога боку, все ж таки, ось як толькі я сказаў пра пазітыў, таксама варта ўзгадаць і пра негатыўныя моманты. Ужо вядома пра затрыманні, зараз перакрыты рух, і мне здаецца то, што вось пакуль па той інфармацыі, якая паступае, што затрыманні могуць працягнуцца, нам ужо вядома пра затрыманні проста выпадковых людзей, калі АМАП пачаў адцісняць людзей ад дарогі дзеля таго, каб не даць разарваць гэтую сувязь аўтамабілістаў з людзьмі. І таксама варта адзначыць то, што былі затрыманыя ўжо некалькі нашых калегаў. Гэта нашы калегі з Радыё Свабоды, з Reuters, і таксама наша фотограф Іра Арахоўская. Мы пастараемся яшчэ выйсці ў эфір для таго, каб распавесці вам, што адбываецца з імі, што адбываецца тут. Мы будзем спрабаваць назіраць за падзеямі. Не пераключайцеся, глядзіце Белсат далей. І вось апошняя інфармацыя: у Менску затрымліваюць людзей ля помніка Якубу Коласу. До нас У Менску затрымліваюць людзей ля помніка Якубу Коласу. До нас доходзіць інфармацыя досыць супрацьлеглая.